А тут я міргнула. Не падайте. Так. О, може гэты план? Не, волосы непрыгожа атрымаліся з-за ветру. О, а тут Галінка шчочку закрывае. Эх, столькі кадраў, а выбраць з іх прыгожа цяжка. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Яна. Ой, добрый вечер, сябры. Прывітанне, Рыся. Ты ўсё яшчэ са сваёй фотогалерэі не выбралася? Ой, Рыся, не кажы. Столькі кадраў, а добрага так і не знайшла. І не надакучыла табе ў тэлефоне сядзець. Я і памалявала, і на двары пагуляла з дзяўчынкамі, а ты ўсё фота выбіраеш. Бо ніяк не магу выбраць. Не знаходжу ідэальнага здымка. Ты вельмі строгая да сябе. Скінь настаўніцы любы свой здымак. Ты на кожным прыгожая. Што ты? З разбуранай ветрам прычоскай? Чаму не? Вясёлы кадр. Глупства. Не перашкаджай лепш. Так і ноч цябе застане ў тэлефоне, рмаў. Хацела прапанаваць пагуляць у школу. Мне зараз не да гульняў. Што ж, тады пачытаю кніжку. Ой, Рыся, ой, што гэта мне ў вока трапіла? Парушэнка, давай пагляджу. Ой, вось тут, у левым. Нічога не бачу. Як? Свярбіць, а ты не бачыш? Ой, пачакай, не міргай так часта. ой, вось і слёзы пачалі наварочвацца. Ой, Вочкі крыху пачырванелі, але ні ў левым, ні ў правым парушынак няма. можа, вейка трапіла? Не, нічога няма. Ой, чаму ж вока свярбіць, калі у ім нічога няма? Ой, Напэўна, ад перанапружання. Ты ж амаль на гадзіну заліпла ў тэлефоне, рмаў. ой, з-за гэтага не можа быць. Можа, рмаў. Ой, я ж не ў гульні ў тэлефоне гуляла, а толькі фота праглядвала. Без перапынку і доўгі час. Вочкі і стаміліся глядзець у тэлефон, таму і свярбяць. Здаецца, што ў левым воку парушынка. Гэта здаецца ад перанапружання, а насамрэч там нічога няма. А што ж рабіць? Перапынак. Пазіраю далечыню, у акенцы ці на паліцу, ці куды заўгодна, але не ў тэлефон. Гэта дапаможа? Павінна дапамагчы. Калі я апошні раз правярала зрок, доктар сказала, што праз кожныя 20 хвілін чытання, малявання, лепкі ці гульні ў гаджетах неабходна рабіць перапынак і пазіраць у акенцы ці гуляць у рухомыя гульні. А вачам не ўсё роўна, куды пазіраць? Блізка ці далёка? Не, калі працяглы час пазіраць блізка, вочкі стамляюцца, зрок можа сапсавацца. А калі пазіраць удалечыню, вочкі расслабляюцца, адпачываюць. Калі так, то буду пазіраць у акенца. Добры вечар, мае прыгажуні. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Маша. Добрый вечар. А што ты, Яначка, такое цікавае ў акенцы ўбачыла? Я просто так пазіраю, каб вочкі адпачылі. Тлумачу. Яна на гадзіну заліпла ў тэлефоне, бо выбірала лепшае фота для выставы ў школе. Ад перанапружання ў яе засвярбелі вочы, пачырванелі. Мне здалося, што ў левае вока трапіла парушынка. Але там нічога няма. Зразумела. Такое бывае, калі стамляюцца вочы. А стамляюцца яны, калі працяглы час без перапынку глядзець мульцікі ці гуляць у гаджетах. Вось я і пазіраю ў акенца, каб вочкі адпачылі. Правільна, Яначка. А яшчэ можна зрабіць гімнастыку для вачэй. А што, існуюць практыкаванні для вачэй? Зразумела. Зараз вам усё пакажу. Мы гатовыя. Першае практыкаванне называецца маляры. Уявіце, што вашы вочкі маляры, якія фарбуюць плот. Плаўна рухаем вачыма ўгору і ўніз. І так 8 разоў, а пасля лёгка міргаем. Так, правільна. Наступнае практыкаванне называецца ходзікі. Як гадзіннік дзядулі Дабрадзея з зязюляй, туды-сюды.
Так, Рысечка, рухаем вочками налево, направо, так само 8 разов. А пасля легенько міргаємо. Молодцы. Наступне практикування – 8. А, треба вочками намалювати 8, Маша? Які ви здогадливі. Плавними рухами очей малюємо 8. Ось так. Горизонтально чи вертикально, Маша? По горизонталі, по вертикалі і навіть по діагоналі. У кожному накерунку по 5-7 разів. Сапраўдная зарядка для вачэй атрымліваецца. Яшчэ якая. Далей будем сачыць за алоўкам. Показываю. Близко, далёка. Близко, далёка. Зараз Яночка сочыць. Близко, далёка. Близко, далёка. І так 8 разоў. Цяпер Рыся сочыць. 1, 2, 3, 4, 5. Добра. Наступнае практыкаванне – матылёк. Уявіце, што вашы павекі – крыльцы матылька. Часто міргаем? Правильно, лёгка і часта міргаем. Вось так. Такое практыкаванне мне вельмі падабаецца. І скончым нашу гімнастыку для вачэй практыкаваннем жмуркі. Зажмурыліся, расслабіліся і адкрылі. Ой, а мае вочы больш не свярбяць. Значыць, адпачылі. Вось і цудоўна. Гімнастыка пайшла на карысць. Дзякуй, Маша, Рмау. Я вельмі рада. Толькі паабяцайце рабіць гэтую гімнастыку кожны дзень, каб вашы вочы не стамляліся, а зрок быў выдатным. Абяцаем. І перапынкі будзем рабіць. А зараз можна мульцік паглядзець? Ну, пасля зарадкі можна. Ура! А зараз, мае мілыя, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем сны. Дабраныш, дзяўчынкі і хлопчыкі. Чароўных вам сноў! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.